проект «Песни перамоги» пачулі ўжо ў 8 краінах. За 10 дзён расійскі вакальны калектыў праехаў Париж, Любляну, Вену, Берлін, Мінск. Прадставілі праект у Маскве, Тель-Авіве і нават у Нью-Йорку. Удзельнікі хору турэцка азначаюць, Брэст фінальнай кропкай у марафоне выбралі свядома, таму што ён месца гістарычнае, адначасова сімвал трагедыі і гераізму. Асаблівым канцэрт у Брэсце называе і кіраўнік калектыву Михаил Турэцкі, бацькі якога ураджэнцы Беларусі, удзельнікі Великой Айчинной войны. Сегодня здесь для нас это глубоко символично. Мы были на территории Брестской крепости со всей своей командой, и нас пронизывало необыкновенное чувство, которое здесь воссоздано. Атмосфера потрясающая, именно такая, которая должна быть в 21 веке, для того, чтобы многие поколения людей, которые дальше будут жить на этой планете, видели и помнили и чувствовали, что такое Великая Отечественная война, что происходило здесь в первые дни войны. И вы знаете, именно здесь мы с вами понимаем суть песни «Хотят ли русские войны?». Спросите вы у тех солдат, что под березами лежат, и вам ответят их сыны, хотят ли русские войны. Мы перевели эту песню на все языки мира и поем ее по всему миру. У праграме песні пра жыццё, мір, сяброўства, подзвіг і, вядома ж, каханне. Ад пранізлівага бухенвальдскага набату да кацюшы смуглянкі. У летнім тэатры эстрады поўны аншлаг. Што не дзіўна, рэдкая магчымасць трапіць на канцэрт знакамітага калектыву, прычым абсолютно бесплатно. Великолепное впечатление. Я всегда его смотрю, слушаю с большим удовольствием и по телевизору, в интернете. В восторге. Вообще очень люблю хор Турецкого. И приятно в такой, в общем-то, день скорби послушать именно этот хор. Замечательно. Спасибо большое. Большой подарок городу Бресту. Проект прадставіў урад Москвы. Акцыя падтрымана дэпартаментам знешнеэканамічных і міжнародных сувязяў расійскай сталіцы. Ганна Выкевич, Аліса Грыгарчук, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».